Ну, вітаю, сябры! Вы зноў на канале Ветландскі бровар, і сёння я не адзін, са мной мой сябра Зміцер. Прывітанне. Таксама, да. А не адзін я, таму што сёння мы будзем дэгустыраваць від бір, які, як вы памятаеце, я зварыў минулым разам і абяцаў вам распавесці, што атрымалася. Таму што, калі вы памятаеце, а калі не памятаеце, так абавязкова паглядзіце, той від бір атрымаўся нейкім няшчыльным, і я не ведаў, што будзе пасля бражэння. І вось зараз магу сказаць, што нават з такой шчыльнасцю атрымалася неблагое піва. Таму што гэта мы зараз паглядзім. Так, але ж неблагое я маю на ўвазе па моцы, таму што пры тых дадзеных атрымаць 3,4% гэта вельмі немало. Яно добра збрадзіла. Вось. Ну, а зараз мы яго пакаштуем і выкажам свае ўражанні І меркаванне. Так. Ну што? Пакаштуем? Пакаштуем. Ох, неблага. добра. Добра. О, глядзі, як карбанізавалася добра. Вось я і гляжу, што гэта піва менавіта для таго, каб яго наліваць у куфлі. О. Як мне падабаецца гэты гук. Ну. Спадзяюся, яго будзе чутна. Вось так. Ну што? Глядзім. Слухай, ну добра. Голова выдатная, просто выдатная. Тут нічога не скажаш. Ну, пах праз пену таксама. Ёсць, я крыху калянду адчуваю нават так. Ён вельмі мяккі пах, але ён адчуваецца. І гэта добра. Для від-біра менавіта тое, што трэба. Так, ну што, я пакаштую пену зараз. О, слухай, а гэта цікава. О, якое лёгенькое, якое добрае, слухай. Адчуванне добрае. Календра троху гуляе недзе вось там. Але вось адчуванне такое ад яго вельмі добрае. Як рамонак чуеш, не? Чую. Вось менавіта той, ведаеш, тую частку рамонка, якая унутры кветкі такая ёсць, жоўтая. І ёсць такі паха-смак. Вось хто ў дзяцінстве іх зрываў, той ведае вось гэта такое адценне смаку. Вось гэта менавіта яно тут гуляе ў гэта. Вось ведаеш, чаго я амаль не адчуваю, так гэта цэдры. Вось яе замала было, падаецца. Ну, ён нічога. Вось ён гуляе менавіта смакам нейкіх вось як ты зёлкавы такі календра і рамонак. І вось сумесь іх яна дае вось такі смак. Цэдры не адчуваецца, але гэта добры такі вось нейкі зёлкавы від-бір, мне падаецца. І адчувальна, што ён лёгкі. І ён добра вельмі заходзіцца, праўда. Ты яго адчуваеш, табе так п'ецца і п'ецца, вось так хоп, і ў цябе няма нічога дрэннага. Скажы галоўнае, гэта піва? Ну, гэта піва дакладна, гэта піва. Лёгкае, але піва. Вось менавіта б яго, я б сабе так недзе у траўні літраў 5 на вуліцы сесці і з ім сядзець. Ну так, падаецца яно такое на познюю вясну ці на лета, таму што, ну, у спякоту будзе проста агонь, ці наадварот лёд, ну, штосьці такое. У яго ёсць смак, то бок гэта не пустое піва, і таму ты яго не будзеш піць як быццам ваду, уцягваць у сабе. У яго ёсць смак, таму гэта будзе прыемна піцца. Але яшчэ ёсць такое адчуванне, што яно менавіта вось піткае, бо яно добра заходзіць, і ў цябе не застаецца нейкага смаку дадатковага дрэннага, нічога, яно так зайшло, і ты вось адчуваеш менавіта смак гэтага піва, і ён так гуляе ў цябе, і табе прыемна ад таго, як ты яго п'еш. Слушай, ну, у меня такія ж прыкладныя ўражанні, і я скажу так, вось прыклад яскравы,
што не трэба апускаць рукі, нават калі у вас штосьці не задалося, спрабуйце далей і бачыце, нават зусім амаль з неўдалай партыі, як я думаў, атрымалася вельмі ўдалае піва. Я поставіў бы, я так думаю, 4 з 5, наверное, падаецца так. Ну, по антактным разліку я бы ему поставил 3,5. Это ведаеш, мои 3,5. Человек, у кого галоўная адзнака гэта 3, 3,5 гэта ўжо так добра-добра. Але вось калі на яго глядзець як на піва, якое трэба піць у нейкіх абставінах, вось менавіта ў такіх абставінах, калі ты сеў выпіць піва, каб табе было добра, каб яно пілося, каб ты адчуваў яго смак, каб ты нечого яго закусваў. Дарэчы, я хочу пакаштаваць з палачкай, як яно будзе гуляць вид з пшаніцай. Давай паглядзім. Ну што, пшаніца, пшаніцай. Мне спадабалася. Тут яшчэ солі дадаецца троху ў смак і атрымліваецца добра. Добра. Годнае спалучэнне. Годнае. Ну што, я думаю, на гэтым мы можам пакрыху скончваць наше відэо. Але ж піва у нас яшчэ засталося, і мы прадоўжым яго каштаваць. Ну, а на гэтым мы з вами будзем развітвацца. Ага. Пакуль. Усяго найлепшага. Дзынь. Гэта смачна. Не, добра. Ты мне пра яго так шмат распавядаў, што я ўжо чакаў, што будзе ніякае па алкаголю па нічому, але я чую, што ему казалі. Слухай, я сам так чакаў. Не. Тут добра спалучэнне смаку.